Што кажа Мікалай Лукашенка пра сябе і сваю сям'ю, які эксперымент яго бацькі атрымаўся не вельмі ўдалым, а таксама што вядома пра новага беларускага міністра. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Мікалай Лукашенка зрабіў гучныя заявы. Ён загаварыў пра свайго бацьку, сваіх братоў і самога сябе. Цяпер хлопец рэгулярна выходзіць на сцэну ў рамках канцэртаў марафона адзінства, які праводзіцца ў падтрымку яго бацькі перад прэзідэнцкімі выбарамі. І перад выступленнем у Віцебску Мікалай даў невялікае інтэрв'ю беларускай прапагандзе, а мы выбралі адтуль пару цікавых момантаў. Напрыклад, Мікалай абсалютна ўсур'ёз назваў свайго бацьку вялікім чалавекам, а сябе яго поўнай копіяй. Ці улавілі думку. Цытата. Вядома, я часта выказваю сваё меркаванне, і таму мяне можна назваць апазіцыянерам. Але я не магу быць апазіцыянерам у адносінах да дзяржавы і яе кіраўніка, таму што я яго абсалютная копія. Некаторыя людзі кажуць, што я адрозніваюся ад свайго бацькі, але гэтыя людзі ці не ведаюць мяне, ці не ведаюць майго бацькі. І вось што Мікалай кажа далей. Зноў цытата. Кіраўнік дзяржавы гаспадарчы, жорсткі, ён прэзідэнт краіны, і я лічу яго вялікім абсалютна чалавекам. Мы з вамі кожны дзень бачым плён яго працы, а я бачу, як ён непасрэдна ствараецца. Канец цытаты. Цікава таксама, што Мікалай вылучыў сябе сярод іншых сыноў Лукашэнкі, заявіўшы, што ў яго сям'і ўсе цягнуцца за бацькам. Юнак падкрэсліў, цытата. Уся сям'я задзейнічана ў тым, чым займаецца кіраўнік нашай сям'і, кіраўнік нашай дзяржавы. Хтосьці менш, хтосьці больш, але мы трапляем у той жа лад жыцця, што і ён. А я, асмелюся сказаць, ледзь не ў большай ступені, чым іншыя. Канец цытаты. Радыкальныя перамены ад Лукашэнкі старэйшага. Сёння ён зладзіў маштабныя перастаноўкі чыноўнікаў. Міністр культуры Анатоль Маркевіч быў раптоўна адпраўлены ў адстаўку. Маркевіч займаў гэтую пасаду амаль роўна 4 гады, з лістапада 2020 года. І менавіта пад яго кіраўніцтвам прайшлі маштабныя палітычныя чысткі ў беларускіх тэатрах, музеях, студыях і іншых установах. Гэта падобна і было галоўнай місіяй Маркевіча, бо да прызначэння ў крэсла міністра ніякага дачынення да культурнай сферы ён не меў. Педагог па адукацыі Маркевіч да таго працаваў у правінцыйных выканкамах. Там ён адзначыўся малітвамі пра дождж і ўраджай, а таксама свінацыдам. У 2012 годзе Анатоль Маркевіч, які тады кіраваў Навагрудскім раёнам, зладзіў раптоўныя і крывавыя вучэнні. Санітарныя службы разам з амапаўцамі награнулі ў некаторыя вёскі і пачалі адбіраць у людзей свінак. Людзям казалі пра нейкую хваробу, а жывёл пасля знішчалі. Праўда, як высветлілася пасля, хваробы ніякай не было. Як тлумачыў пазней сам Маркевіч, гэта проста была такая трэніроўка на будучыню, тыпу на выпадак нейкай эпідэміі. Маўляў, гаспадарам забітых свіней пасля выплочвалі за іх грошы, а людзей ніхто не папярэджваў для сапраўднага рэалізму. Вось цытата Маркевіча. Фактар нечаканасці павінен быць, бо калі б мы людзей падрыхтавалі і ўсё расказалі ды паказалі, то быў бы не той эфект. Канец цытаты. Куды цяпер пойдзе Маркевіч, пакуль невядома. Магчыма, Лукашенка зноў адправіць яго кудысьці ў рэгіёны, і былы міністр культуры зможа вярнуцца да змагання са свіннямі. Цікава, што Лукашенка і сам цяпер прызнаў, што прызначэнне міністрам культуры чалавека з іншай сферы было эксперыментам, які па выніку не атрымаўся. Бывший министр культуры не потому, что он там не справился с чем-то. Этот человек с другой сферы. Я специально направлял туда человека с другой сферы. Я ему не завидую, ему было очень тяжело. Поэтому все-таки я возвращаюсь к тому, что это должен быть человек, их человек, как говорят, из сферы культуры. Таму наступным міністрам і стаў чалавек з культуры, але асоба гэта максімальна нечаканае, і прызначэнне Лукашэнкі здзівіла ўсіх, бо новым міністрам культуры Беларусі стаў 43-гадовы Руслан Чарнецкі, у біяграфіі якога чаго толькі няма, ад танцаў і жыцця ў Таіландзе да выступлення на лукашэнкаўскім марафоне адзінства і дэпутацтва. Чарнецкі адвучыўся ў ПТУ на аўтаслесара, але па прафесіі ніколі не працаваў, бо яго прызвалі ў армію. Пасля ён вырашыў быць афіцыянтам і нават скончыў адпаведныя курсы, але таксама не атрымалася, і ўрэшце будучы чыноўнік знайшоў сябе як танцор бальных танцаў. У гэтым амплуа ён выступаў па кантракце ў Таіландзе і пражыў у азіяцкай краіне ажно 2,5 гады. Пасля вяртання ў Беларусь ён стаў вядучым акторам у тэатры Горкага, але не грэбаваў нічым. Чарнецкі граў у вясёлых пастаноўках. Вось новы міністр прама ў цэнтры афішы. А таксама здымаўся ў другасных расійскіх серыялах і вёў ранішнюю перадачу на АНТ. Засвяціўся ён і ў 2 гучных праектах Беларусь фільма. Першы
Па-першае, гэта правальны беларускі блокбастер «Кот Кайна», вядомы таксама пад назвай «Мы браты». Вы можаце памятаць гэты шэдэўр па сцэне, дзе беларускія пратэстоўцы выходзілі на вуліцы з плакатамі «Што-то не так». Другі фільм – гэта стужка з назвай «Купала», якая так і не выйшла ў пракат. Там Чарнецкі сыграў аднаго з айцоў БНР Антона Луцкевіча, што таксама паказвае іронію лёсу, бо ў жыцці погляды акцёра далёкія ад нацыянальных і прабеларускіх. У Чарнецкага адна пазіцыя – праўладная. У 2020 годзе ён расказваў, як добра жыць у Беларусі і казаў, што не разумее калег, якія выходзілі пратэставаць. Гэта не засталося без падзякі. Сёлета Чарнецкага спачатку зрабілі дэпутатам, а цяпер, як бачым, і міністрам. Таксама ён актыўна працуе як канферансье на усялякіх форумах у падтрымку Лукашэнкі і удзельнічае ў канцэртах у яго падтрымку ў рамках так званага марафона адзінства. Падобна, што ў гэтую дзейнасць Чарнецкі працягне сумяшчаць з працай міністра. Дарэчы, галоўны накірунак працы для свежаспечанага чыноўніка Лукашенко агучыў адразу жа. И то, что происходит в нашем кинематографе, это просто позорище. Это недопустимо. Праўда, улічваючы безумоўную лаяльнасць Чарнецкага да ўлады, шэдэўраў ад Беларусь-фільма пры ім чакаць не варта. Трэба агіткі, значыць, будуць агіткі. Але на ўсякі выпадак Лукашенко адразу жа і трошкі папалохаў новага міністра. Просто по-мужски хочу сказать, у тебя, Руслан, другого пути нет. Или умереть, или навести порядок в этой сфере. Акрамя таго, Лукашенко сёння узгадніў прызначэнне кіраўнікоў 3 буйных прадпрыемстваў. Новыя гендырэктары з'явіліся ў Белпаліва-газа, гарэлкавага холдынгу «Мінск-Крышталь» і беларускай нафтавай кампаніі. Прычым да працы апошняга прадпрыемства ў Лукашэнкі якраз вялікія пытанні. Маўляў, яно недазагружанае, таму цяпер альбо гэтая кампанія пачне працаваць на поўню, альбо падобна будуць нейкія жорсткія рашэнні. Таксама цікава, што пры размове з новымі кіраўнікамі Лукашенко загаварыў і пра гарэлку. У гэтую вельмі прыбытковую сферу ён ні ў якім разе не збіраецца пускаць прыватнікаў. Праўда, тлумачыць Лукашенко гэта не столькі грашыма, колькі, маўляў, клопатам пра здароўе. Надо держать под контролем табачные изделия, алкоголь. Они формируют бюджет прилично. Ну и это же здоровье людей. Они не должны пить гадость всякую. Я не помню, чтобы государственное предприятие подсунули кому-то гадость. А если полная неразбериха, тогда в гаражах будут гадость какую-то производить и по дешевке толкать на рынке. Поэтому государственный контроль сохранится. Загадкавы суд над беларускім сілавіком. Стала вядома, што 19 снежня ў Мінску пачнецца працэс па справе 35гадовага Александра Кудрэвіча. Абвінавачванні вельмі сур'ёзныя. Гэта удзел у экстрэмісцкім фарміраванні і здрада дзяржаве. Падрабязнасцяў няма, бо суд будзе праходзіць у закрытым рэжыме, але ў залежнасці ад абставінаў справы Кудрэвічу можа пагражаць ад 10 да 20 гадоў пажыццёвае зняволенне ці нават расстрэл. Найвышэйшая мера хутчэй за ўсё малаверагодная, але ж здрада дзяржаве прадугледжвае і яе. Пакуль вядома толькі, што мужчыну затрымалі на пачатку гэтага года. Праваабаронцы «Вясны» мяркуюць, што абвінавачаны Кудрэвіч раней працаваў у вельмі важным сілавым ведамстве, а канкрэтней у дэпартаменце крымінальнай выведкі, бо менавіта гэтае ведамства падало супраць мужчыны пазоў. Яны патрабуюць ад яго пакрыць маёмасную шкоду, прычыненую работнікам пры выкананні службовых абавязкаў. Дэпартамент крымінальнай разведкі – гэта не тыя шпіёны Лукашэнкі, якія працуюць недзе за мяжой. Умоўна кажучы, гэта шпіёны, якія сочаць за беларусамі ўнутры краіны. Раней гэты дэпартамент разведкі называўся дэпартаментам забеспячэння аператыўна-вышуковай дзейнасці. Новую назву ведамства атрымала зусім нядаўна, у гэтым красавіку. Тады жа сярод іншага дэпартамент атрымаў доступ непасрэдна да інфармацыйных рэсурсаў, якія змяшчаюць персанальныя даныя беларусаў. То бок у выніку нейкай крыміналкі менавіта гэтае ведамства будзе атрымліваць і чытаць вашыя перапіскі ў кантакце. Страшны рэкорд. У лістападзе ў Беларусь залятала неймаверная колькасць расійскіх дронаў-шахедаў, ажно 152 беспілотнікі. З іх 3 штукі ўпалі самі, а 2 былі збітыя вайскоўцамі. Для параўнання, у кастрычніку на нашу тэрыторыю заляцелі толькі 48 дронаў. Падобна, што гэты рэкорд будзе вельмі хутка пабіты, бо толькі ў першыя суткі снежня ў Беларусь заходзіў 31 расійскі дрон-камікадзе. Як паведамляе беларускі гаюн, беспілотнікі заляталі ў напрамку Лоева, Брагіна, Рэчыцы, Мазыра, Гомеля і Хойнікаў. Адзін з іх некалькі разоў запар заходзіў у Беларусь і вяртаўся ў Расію. У выніку 6 дронаў з 31 згубіліся недзе над тэрыторыямі Беларусі і Расіі. Нярадасная беларуская загадка.
Хто пераможа? Дзяржаўны музей Янкі Купалы ці даносчыца і я бацька? Сумна вядомая Вольга Бондарова знайшла новую ахвяру. Яна абурылася выставай мастака Алеся Сушы, якую збіраліся адкрываць 1 снежня ў дзяржаўным літаратурным музеі Янкі Купалы. Выстава была прысвечаная калядам і называлася адпаведна «Добры вечар добрым людзям». Але Бондарова чамусьці назвала мастака нацысцкім прыхваснем, заклікала, каб на адкрыццё выставы прыйшоў губазік і гэтак далей. У выніку даносчыца перамагла і выставу без тлумачэнняў адмянілі. Падобна, што ў чыноўнікаў Мінкульта не хапіла смеласці супрацьстаяць даносчыцы, і цяпер яна трыумфуе і патрабуе яшчэ большай русіфікацыі. Бондарова і яе паства абураюцца, што на музеі беларускага класіка Янкі Купалы няма шыльдаў па-руску. Ці прагнуцца чыноўнікі пад гэтую фрыкесу, мы даведаемся ўжо хутка. Капеечная радасць для беларускіх пенсіянераў. Мінпрацы пахвалілася ростам пенсіі ў Беларусі. Сярэдняя выплата ў лістападзе склала 851 рубель і 80 копеек. Гэта ажно на 91 копейку больш, чым тыя ж выплаты складалі ў кастрычніку. Праўда, тут варта адзначыць, што ў кастрычніку прайшло чарговае падвышэнне, і тады сярэднія пенсіі выраслі амаль на 38 рублёў. У наступным жа годзе чыноўнікі Мінпрацы прагназуюць рост пенсіі ў сярэднім на 14%, а гэта значыць да 926 рублёў. Чарговае павышэнне запланавана на люты 2025 года. З'явіліся новыя падрабязнасці гучнай гісторыі. Тыдзень таму у Хойніках воўк пакусаў спачатку вартаўніка фермы, а пасля накінуўся і на міліцыю, якую выклікаў пацярпелы мужчына. Цяпер стала вядома, што звер быў хворы на шаленства, і пакусанаму вартаўніку прыйдзецца прайсці курс лячэння ад гэтай небяспечнай хваробы. Дарэчы, мужчына расказаў, як змог выратавацца ад драпежніка. Па яго словах, воўк скочыў на яго, паваліў на зямлю і учапіўся ў нагу. Тады мужчына раптам згадаў, што нядаўна бачыў у тыктоку відэа якраз пра тое, як правільна адбівацца ад ваўкоў. Гэта і выратавала яму жыццё. Вартаўнік схапіў ніжнюю сківіцу ваўка, утрымліваў яе, а другую руку засунуў зверу ў пашчу, каб аслабіць хватку. Потым стаў біць ваўка па жываце і нарэшце змог вырвацца і схавацца. Міліцыянтаў воўк у выніку так і не пакусаў. Ён пачаў кідацца на іх машыну, пасля чаго сілавікі застрэлілі звера. Праўда, атрымалася гэта ў іх не адразу, а толькі з 8-га патрона. Цікава, што вяскоўцы лічаць, што воўк прыйшоў з лесу на роў і пах быкоў. Раней тут такіх нападаў не здаралася, але па назіраннях ваўкі на гэтую тэрыторыю прыходзяць з палескага радыяцыйна-экалагічнага запаведніка. Гэта закрытая чарнобыльская зона, і там адстрэльваць ваўкоў забаронена, таму іх папуляцыя там расце. Асцярожна! Вас здымае схаваная камера. З 1 лістапада ў Беларусі ўвялі новыя правілы для таксістаў. Там ёсць шэраг патрабаванняў, і адно з іх абавязковая рэгістрацыя ўсіх машын і кіроўцаў у адмысловым рэестры. Пакуль што ідэя працуе так сабе, бо па факце пасажыры атрымалі толькі павышаныя цэны на паездкі і павялічаны час чакання машыны. Але ў новых правілах ёсць і іншыя патрабаванні, якія закранаюць непасрэдна пасажыраў. Напрыклад, усю паездку ў салоне будзе працаваць схаваная камера, запісы з якой будуць захоўвацца год. Намінальна гэта ўвялі для бяспекі і кіроўцы, і кліентаў, але ж фактычна такое рашэнне дапаможа і сілавікам, прычым як у пошуку сапраўдных злачынцаў, так і ў пошуку чарговых ахвяр палітычных рэпрэсій. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы заўтра.